Вітаем усіх на коле агляду. Сёння мы вырашылі паразмаўляць пра тое, што мы чакаем ад 2016 года. Засталося яшчэ 11 месяцаў, і за гэты час адбудзецца яшчэ шмат падзей, як у музыцы, так і ў кіно і ў відэагульнях таксама. А пачнем мы сёння з музыкі. Насамрэч, у студзені адбылося некалькі значных падзей. Выхад 25-го альбома Дэвіда Боуі Black Star, яго смерць праз пару дзён пасля гэтага, распад легендарнага глэмавага гурта Motley Crue. Таксама два выдатных метал-гурта Megadeth і Dream Theater зусім нядаўна выпусцілі свае новыя альбомы. Нягледзячы на такі бурны пачатак, падзей на год засталося яшчэ шмат. Прынамсі ходзяць шуткі пра яшчэ шматлікія альбомы ад гуртоў розных жанраў, некаторыя з іх ужо нават афіцыйна аб'яўлены. Напрыклад, альбом трэш-метал гурта Anthrax For All Things выходзіць 26 лютага, і ён абяцае быць вельмі крутым. Ладно, адыдзем крыху ад металу. Калі вы, напрыклад, аматар альтэрнатыўнага року, то і для вас знойдуцца патэнцыйныя альбомы. Тут вам і Linkin Park, і Red Hot Chili Peppers, і Radiohead, якія так і не выпусцілі альбом мінулым годзе. Давайце хутчэй, а то хіпстарам няма чаго слухаць. Фанаты гранжа, магчыма, атрымаюць новую музыку ад Pearl Jam і Alice in Chains. І калі вам падабаецца панк-рок, то Green Day і Offspring таксама могуць выпусціць альбомы. Для фанаў індастрыяла ёсць Nine Inch Nails, якія быццам бы таксама нешта запісваюць. Але вернемся да металу, бо для металістаў гэты год абяцае быць сапраўды вельмі крутым. Ветэраны хэві-метала Judas Priest, майстар хорора King Diamond, дэт-металісты Morbid Angel, трэш-металісты Testament, нью-металісты Korn. Што за год будзе? Калі, ну, усе, канешне, выпусціць альбом. І зараз трэба паразмаўляць пра тыя гурты, якія вельмі любяць паабламваць сваіх фанатаў. Пачнем з Рамштайн. Апошні альбом быў у 2009 годзе. Не такі ўж вы і старыя, каб рабіць такія перапынкі. Пакуль яны яшчэ не спалілі адзін аднаго, эксперыментуючы з эфектамі, ім трэба бы запісаць альбом. Запішыце вы альбом ці не? Так я і думаў. Ладно, ідзем далей. Металлика. Альбома не было з 2008 года, Лулу не лічыцца. За гэты час ім і фільм знялі, і ў Антарктыдзе канцэрт залабалі, але альбом не выпускаюць. Пакуль Хэммет зноў не пасеяў айфон з рыфамі, вам лепш запісаць чорту альбом і не цягнуць да 2017. Ладно, далей у нас Guns N' Roses. У гэтым годзе яны ўз'ядналі свой стары састаў. Вярнуліся Слэш і басіст Дав Макаган. Было аб'яўлена некалькі канцэртаў. Білеты каштуюць вельмі шмат, таму хтосьці ў гэтым годзе будзе вельмі багатым. Але калі б яны яшчэ і выпусцілі альбом, якога не было з 2008-го, то ўсё было б зусім крута. Пагадзіцеся, хоць Сексал ужо і развучыўся спяваць, усё роўна класна было б пачуць што-небудзь у стылі Appetite for Destruction ці Use Your Illusion. Ладно, будзем марыць. Дарэчы, наконт мару. Для тых, хто не ведае, новы альбом Tool такі ж мем, як і Half-Life 3. Усе яго чакаюць, і ён усе ніяк не выходзіць. З 2007 года ўжо. Думаю, калі коло агляду прызнае 100 год, і мы зробім відэа пра чаканыя падзеі 2116-го, то альбом Tool усё яшчэ будзе ў гэтым спісе. Ладно, нічога не зробіш. Давайте лепш паслухаем, на што ў 2016 можна будзе схадзіць у кінотэатр. Вітаю! У сферы кіно 2016 літаральна будзе атакаваны супергеройскімі фільмамі. Не памятаю, калі ў апошні раз іх было так шмат. Як быццам у студыі коміксаў накапіўся зарад пушкі, якая страляе снарадамі ў выглядзе фільмаў. І вось цяпер яны гатовы стрэльнуць чэргамі. Але давайце ўсё па парадку. Напэўна, самым чаканым для фанатаў коміксаў DC будзе фільм «Бэтмен супраць Супермена». Калі я першы раз пачуў аб гэтым фільме, я падумаў: «What?». Я не мог паверыць, што яны гэта зробяць. Аб'яднаюць двух самых папулярных і вядомых, але абсалютна розных супергерояў в адным фільме адзін супраць аднаго. Акрамя іх нам яшчэ абяцаюць супер-жанчыну. Ну, не зусім. Карацей, узровень пафасу зашкалівае. Паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Але супернікам па чаканасці, калі можна так сказаць, ад коміксаў DC гэтаму фільму будзе каманда самазабойцаў. Увогуле стала модна змешваць розных герояў коміксаў у адным фільме. Вы памятаеце «Мсціўцаў»? Кучка добрых хлопцаў, Халк і Наташа сабраліся разам, каб зрабіць адну каманду супергерояў. Ну а тут збіраюць кучку дрэнных хлопцаў, каб стварыць каманду суперзладзеяў. Тут вам і Уилл Сміт за зладзея, і Джаред Лето за Джокера. Ох, і складана ж яму будзе пераўзысці Хіта Леджера. Але ідэя з фільмам цікавая, і будзем чакаць лепшага. Дарэчы, наконт «Мсціўцаў», для фанатаў Марвел таксама ёсць важная падзея – экранізацыя грамадзянскай вайны. Але шчыра кажучы, асабіста для мяне галоўным супергеройскім фільмам гэтага году будзе «Дэдпул».
Да, детка, вось гэта будзе фільмец. Нарэшце я пабачу ад Марвел кіно з мацюкамі і крывёю. І да таго ж, галоўная асаблівасць гэтага героя, якая робіць фільм яшчэ больш арыгінальным, гэта тое, што ён асведамляе, што ён герой коміксаў. Карацей, пасля банальнейшага чалавека-мураша, я спадзяюся, што гэты фільм пакажа ад Марвел штосьці новае. Але і без супергерояў хапае кіна. Вось, напрыклад, выходзіць новы фільм Мартина Скарсезе на рэлігійную тэматыку, які называецца «Цішыня» або «Маўклівасць». У ім, дарэчы, здымецца ўжо нашумелы Адам Драйвер. Так, той самы. Таксама выйдзе нямала новых цікавых мультфільмаў. Я дасюль памятаю, як у свае 4 гады хадзіў у кіно на «У пошуках Немо». І вось цяпер я змагу успомніць тое пачуццё, бо ў 2016-м выходзіць мультфільм «У пошуках Доры». Памятаеце, там была такая рыба, якая не вельмі сябравала з памяццю. Мне здаецца, на даволі цікавы патэнцыйны герой і сапраўды заслугоўвае асобны фільм. Хаця нешта мне падказвае, што асноўнае дзеянне будзе сканцэнтравана менавіта на яе пошуках Нема і яго бацькам. Але ўсё роўна цікава ўзгадаць старых герояў і, можа, нават пабачыць новых. Warcraft. Я думаю, многія ведаюць або хаця б чулі пра такую гульню, легендарная ў сваім жанры, якая карысталася ды і дасюль карыстаецца дзікай папулярнасцю. І вось захацелася аўтарам пазбіраць грошай з фанатаў і зняць паўнаметражны фільм. Можа, мы са Стасам нават неяк зробім на яго агляд. І мне здаецца, калі гэты фільм будзе карыстацца поспехам, то можа з'явіцца новая мода экранізацыі відэагульняў. Вось уявіце сабе фільм пра Майнкрафт. Я пажартаваў, але няхай. Па 7 кнігам Гаррі Поттера было знята цэлых 8 фільмаў, і неяк не верылася, што на гэтым усё скончана. І так яно і аказалася. Джоан Роулінг напісала як асобную кнігу даведнік па фантастычным істотам, і па гэтаму даведніку будзе знятая цэлая трылогія, першы фільм якой, «Фантастычныя звяры і дзе іх знайсці», будзе выпушчаны ў гэтым годзе. Так што сусветам Гаррі Поттера ніхто не развітваецца. Але ёсць яшчэ адзін сусвет, які папоўніцца фільмам у гэтым годзе. «Зорны шлях». І на гэты раз Star Trek 3 прабачаюся, бесканечнасць. Прывітанне ад рускага пракату. На гэты раз Джей Джей Абрамс не выступаў у ролі рэжысёра па вядомым прычынам, але заняў месца прадзюсара. Гэта ўжо 13-й фільм франшызы, і вось адна рэч, якая мяне напружвае, гэта тое, што яго здымаў рэжысёр так званых фарсажаў, у якіх, скажам, не самая лепшая рэпутацыя. Што ж, спадзяюся, што «Зорны шлях» не спусціцца да гэтага ўзроўню. І, напэўна, самы чаканы мной фільм гэтага году «Зорныя войны. Ізгой». Першы паўнавартасны спін-офф па гэтаму сусвету. Калі, канешне, не лічыць мультфільм «Войны клонаў» і асобны фільм пра эвакаў у 80-е. Увогуле ад гэтага фільма такое ўражанне, быццам Лукасу захацелася патроліць сваіх фанатаў. Ім не спадабалася прысутнасць эвакаў у 6-м эпізодзе, а ён вырашае яшчэ і асобны фільм прайгняць. Карацей, «Зорныя войны. Ізгоі» раскажа нам пра тых герояў-паўстанцаў, якія здабылі планы першай зоркі смерці. То бок дзеянне будзе адбывацца перад 4-м эпізодам. А значыць, у нас ёсць шанец зноў пабачыць Дарта Вейдера. Вось гэта было бы крута. Цікава толькі, хто на гэты раз будзе яго іграць. Прыкладна так выглядае спіс фільмаў 2016 году, якія чакаюць больш за ўсё. А цяпер прапаную паслухаць, во што новае ў 2016 можна будзе пагуляць з відэагульняў. Ну і зараз я коротенька распавяду пра гульні, якія я чакаю ў гэтым годзе больш за ўсё. Far Cry Primal. Гэта новы Far Cry, у якім месца дзеяння будзе адбывацца ў эпоху мезаліта. Як па мне, гэта вельмі цікава. Far Cry, у якім няма сучаснай зброі і ўсё прыйдзецца рабіць сякерамі і дубінкамі. Таксама ў гульні будуць прысутнічаць ваўкі, мядзведзі і шаблязубыя тыгры. Думаю, павінна атрымацца цікава, таму будзем чакаць. Hitman 2016. Серыя Hitman не патрабуе прадстаўлення. Новая прыгода агента 47, у якіх нам зноў прыйдзецца планаваць забойствы на вялізных картах, які ў 6-7 разоў больш, чым самыя вялікія ў 5-й частцы Hitman. Думаю, гульня атрымаецца добрай, таму дакладна будзем чакаць. Перазапуск усёй легендарнай серыі Doom у гэтым годзе нарэшце выйдзе, і ў ім будуць прысутнічаць усе традыцыйныя атрыбуты серыі. Натоўпы деманаў, монстраў, вялізныя гарматы. Ну і галоўная задача, як заўсёды, мажыць усё, што толькі рухаецца. Усе адданыя фанаты серыі не могуць дачакацца выхаду гэтай гульні. Я іх разумею, гэта сапраўды гістарычная падзея. Мафія 3. Хоць я ніколі не быў фанатам серыі Мафіі, але гэтыя гульні любяць вельмі шмат людзей. Таму я не магу абмінуць трэцюю частку. Гэта новая гульня пра мафіёзныя разборкі 20-го стагоддзя, і на гэты раз дзеянне адбываецца ў 60-х. Мы гуляем за чарнаскурага Лінкальна Клея, і ён жыве ў Новым Арлеане, дзе квітнее расавая дыскрымінацыя. Я думаю, будзе цікава прасачыць за яго гісторыяй.
Overwatch, новы шутер ад Blizzardаў. Асабіста я хачу пагуляць у гэтую гульню, каб падтрымаць Blizzard. Гульня абяцае быць цікавай, у ёй будуць героі розных тыпаў, якіх трэба выкарыстоўваць з розумам і ў якіх будзе шмат розных здольнасцей. Я хачу пагуляць у Overwatch, каб паглядзець, ці могуць усё ж такі Blizzard у шутэры. Mass Effect Andromeda. Гэтую гульню я чакаю больш за ўсё. Нам абяцаюць абсалютна новую гісторыю, не звязаную з першымі 3 часткамі серыі, і ў якой будуць цалкам новыя персанажы. Дзеянне будзе адбывацца ў галактыцы Андрамеды. Мне дуже цікава, пра што будзе новая частка, і хоць мы гэтага не ведаем, але я веру, што гульня будзе добрай, бо папярэднія часткі не расчаравалі. Вось мы і распавялі вам пра самыя цікавыя навінкі 2016 года. Да пабачэння, спадарству!